Хвала Христу, всім привітання. Такі трошку нетиповий формат рашив я записати, рашили ми записати з Поліною. Ось, є шмат такого запиту, вічно хвилююче питання католицьким дівчатам, як замуж вийти, як реалізуватися, як знайти свою другу полову і всяке таке подобне. Ось, гэтых пытанняў океан і гэтых пытанняў много. Там я асабіста іх частенька чую. Вось. Ну і таму такі выйшаў фармат, што мы такую размову з Палінай рашылі запісаць. І гэтыя пытанні, нешта новае, думаю, што это будзе недзе голас многіх дзяўчат, плюс-мінус. Неяк так. Адразу скажу, я, канешне, не спец, не псіхолог, это просто такая размова, мае меркаванні, думкі, пробы адказаць на гэтыя пытанні. Плюс-мінус. Не ведаю, чого Павліна чакає до тієї теми. Ось, але плюс-мінус неяк так. Окей, починаємо. Дзякуй вам вялікі, што вы пагадзіліся на гэту тэму так адкрыта паразмаўляць, таму што сапраўды гэта вельмі такі балючы запыт, з якім невядома да канца куды ісці, таму што калі мы у касцёле на розных рэкалекцыях, на імшы, на супольных нейкіх моладзевых сустрэчах разважаем пра пакліканне, то зазвычай у нас ёсць вельмі шмат разумення на тэму таго, што такое там прафесійнае пакліканне. Ёсць у кого запытацца пра пакліканне да манаскага, святарскага жыцця, хаця гэта таксама вельмі складаная тэма. Але вялікая праблема атрымоўваецца з гэтым сямейным пакліканнем, таму што як бы гэта тое, што нібыта павінна давацца, калі не кожнаму чалавеку, то большасці. І на практыцы атрымоўваецца так, што не ва ўсіх гэта атрымліваецца. І заўсёды пры парафіях ёсць такая група дзяўчат, пра которых кажуць: вы гляньце, такая прыгожая і разумная, а хлопца няма. І як так робіцца, што, не ведаю, я і мае сяброўкі трапляюць у гэту катэгорыю. Не да канца зразумела, але з цягам часу павялічваецца гэты ціск грамадства, тыпу часікі цікаюць. І гэта адбываецца не толькі, напрыклад, у сем'ях, там на працу у тым ліку. Гэта адбываецца і ў касцёльных супольнасцях, і як бы не ведаеш, што на гэта адказваць з пункту гледжання хрысціянскага, таму што хочаш усё рабіць па-божаму, а яно нешта неяк не робіцца. І мусіць, так бы не турбавала гэтая тэма, калі б не пачыналася навокал рабіцца розны ціск па гэтым пытанні. Напрыклад, у мяне ёсць такі досвед, што мяне калега адвяла ў бок адзін раз і сказала: «Поліна, ты не хочаш радзіць для себя? Тебе ўжо скоро 30». І гэта адэкватная жанчына, якая як бы разумее, што гэта не да канца добры варыянт, але у жаночым грамадстве, у жаночых супольнасцях гэтая тэма паўстае ўвесь час. Вось. І як бы касцёльныя дзяўчаты маюць праблему з тым, што ім няма да каго з гэтым звярнуцца. А адзінота у такім сэнсе рамантычным гэта вельмі добрая глеба для развіцця разнастайных грахоў, як такіх эмацыйных, так і фізічных, і нараканняў, і шмат у каго гэта можа давесці да адыходу з касцёла. Вось. І карацей, у нас, у маладых дзяўчат, я не ведаю, у хлопцаў можа таксама, проста што у маіх супольнасцях менш хлопцаў, чым дзяўчат, вельмі шмат пытанняў узнікае на гэты конт, і хацелася б з вамі абмеркаваць гэту тэму. Хто вінават, што делать? Слухай, першае, што мне прыходзіць, канешне, адразу адказаў гатовых на гэтыя пытанні абсалютна няма гатовых. Тэма, мякка кажучы, непростая. Але першае, этот момент радзіць для сябе. Я некалі артыкул чытаў псіхолага свецкага жанчыны, якая вельмі класна па пунктах напісала, якія наступствы таго, што жанчына нараджае для сябе. Калі гэта, напрыклад, хлопчык, проста з якой дысфункцыяй ён вырасце. І там пунктаў гэтых акеан.
То есть гэта такія тэндэнцыі, яны нібыта звязаныя з інстынктамі, да, і это нават мода. Я здзівіўся, што ёсць такая мода ў гэты час, што абы ад каго, да, але ну, вот маё дзіця, мае інстынкты, там праверыцца, там тое сёе, да. Вось, але гэта на самой справе утопія. Ну, з такімі патрэбамі я б хіба што б думаў бы, вот, ну, неяк там рэалізаваць сябе тады ў выхаванні дзяцей сацыяльным, не ведаю, у садик пайсці, ў школу, кружкі, там, спартыўныя, скаутинг, што-небудзь, каб быў кантакт з дзяцьмі. Но вот эта вот схема «я адна», да, ну, яна мае шматлікія наступствы. Гэта і я разумеў па сваёй логіке, калі яшчэ артыкул пачытаў такі чалавеку, которому ёсць што сказаць з досведам, чыста псіхолага. Ну, конечно, я зразумеў, што это утопія, вельмі папулярная. Это першая моя думка. Да. Другая думка – это тэма даросласці і ціску іншых людзей. Да, вот, увогуле, хіба што, каб праблемы рашаць, трэба адысці ад гэтага ціску. Такога знешняга. Бацькоў, касцёльнага, сябровак, а што ты сабе думаеш, а давай скарэй, а там тое сёе, да. Ну, пад гэтыя галасы якраз такі бяды наробіш болей, чым прасцей нават нічога не рабіць, менш бяды будзе, чым вот так вот пад уплывам такіх галасоў некуды сунуцца. Да, таму яны частыя, да, то есть это не ад вялікага розуму гэтыя галасы гучаць. Часам я іх як бы нібыта трошку разумею, гэтыя галасы, нібыта трошку разумею, ну, таму што это гаворыць старэйшае пакаленне, напрыклад, да, вот бацькі могуць казаць. Дык старэйшае пакаленне. Я некалі пачуў у Даниэля Анжа, што раней была это французскі такі монах, бенедыктынец, ужо старец такі, который займаецца сем'ямі, да, то есть шмат гадоў. І тэматыкай сямейнай, і ён некалі казаў, што была тэорыя, што пакаленні мяняюцца што 20 гадоў. Даниэль Анж ужо казаў даўным-даўно, я яшчэ клерыкам быў, ён казаў, што эта тэорыя ўжо гіблая, таму што пакаленне мяняецца што 5 гадоў. Я калі это пачуў, параўняў сябе і свайго брата, зразумеў, што ён мае рацыю. Это розныя ўжо пакаленні. І цяпер старэйшае пакаленне, которое жыло ў савецкія часы, ці там выхаванае пабожнай гарадзеншчынай, яна памятае, як іхная маладосць была, ім няма чаго сказаць вот гэтаму пакаленню, которое вот выросло вот той, маё страшное любимое слово, грёбаной глобалізацыі, да, яны это не ведаюць. Яны не ведаюць, што такое пакаленне тиктока, пакаленне вось гэтых всякіх штук, да, інтэрнэту, лянівае пакаленне, да, яны гэтага не ведаюць. Ну, і таму тым больш слухаць парады, вот такія вот стоны старэйшага пакалення, што ў нас там некалі не так было, ты давай, ты скарэй. Ну, як па мне, это утапійна. Ну, вот з таго нават, што ўжо, да, уводзены тэрабілаў, такія думкі мне прыходзяць, што ўсё-такі трэба ісці ў напрамку, як самастойна рашаць сваё жыццё, не паддаючыся пад ціск гэтых галасоў. Часам яны праўдзівыя, да, часам яны праўдзівыя. Я сам шмат разоў, ну, можа, такія фразы паўтараў, не ўглыбляючыся ў праблематыку, але мог паўтараць. Вот касцёльнае асяроддзе, дзяўчаты круцяцца, там, да, там у касцёле тое сёе, там, ну, займіцеся вы сабой, пайдзіце вы там хлопца найдзіце, да. Ну, это ж такое павярхоўнае даволі. Адзінае, што я думаю, што такія вось фразы, ну, сказаў бы, нават бяздумныя такія, там, типа, ой, там, дзеўкі мужика надо, і ўсё успакоіцца, да. Доля праўды ў гэтым ёсць, доля праўды. Вось, але, ну, сказаў бы, калі ярка выражанае такое асяроддзе, вось, касцёльнае, такое бачыў шмат, это утапійна, калі дзяўчаты, ў прынцыпе, ад касцёла не адыходзяць. Яны вот сядзяць тут дзень і ноч, ім зручна там з клерыкамі, з ксяндзамі, там 20 дзевак і 2 мальцы нейкіх, да, і яны вот так вот з дня ў дзень. Ну, я б сказаў бы, это нейкая форма паталогіі, тады хіба што трэба ўсё-такі разганяць такое дело. Як правіла, такія асяроддзі, это невялікая пабожнасць іх аб'ядноўвае, это такая вось, ну, такая вось тусня, безлаберная троху. Нічога дрэннага, тут ніхто не п'е, там, сексам не займаюцца, да, але это яўна не творчая, яўна не созидательная атмасфера. Хаця нібыта пры касцёле, ў сценах. Вот калі я такое бачу, мне такое хацелася разагнаць. Калі вот такое вот, ну, такое вось паталагічнае, ці яўная залежнасць ад ксяндза,
которому вот просто здаецца, что это ідэал, там усе пытанні ксёндз павінен рашыць, да. Ну калі я такое бачыў, там хацелася ўмешацца, вот. І вот тады вот этой фразы типа знайдзі сабе хлопца, ну яно нейкую логіку маюць, да, нейкую логіку. Ну але ну, я прызнаюся, калі нават я некаму і мог такое некалі сказаць, я ўжо такое даўным-даўно не гавару. Таму што бачу, насколькі тэма цяжкая і непростая, і лепей сюды не ўмешвацца такімі вось бяздумнымі фразамі. Ну это так, до таго, што ты казала. Гэта быў з майго боку толькі ўступ. Ого, я. Пытанні будуць далей. Я з вамі цалкам згодна, таму што я таксама назіраю, што ёсць дзяўчаты, которые вырашаюць застацца пры касцёле і неяк ці то саромеюцца, ці то не маюць да канца выхаду ў больш шырокі свет, дзе яны могуць мець адносіны хаця б нават сяброўскія са сваімі равеснікамі, яны застаюцца пры касцёле, дзе ёсць тыя ж клерыкі, маладыя святары, напрыклад, з якімі ўсё роўна адбываецца флірт, але гэта вельмі бяспечная форма флірта, таму што яна ні да чаго не вядзе і як бы ніякай адказнасці ў гэтым няма. А маладым людзям, наколькі я лічу, неабходна проста мець адно з адным некае такое вось, ну, флірт у тым сэнсе, што гэта не спакуслівыя дзеянні, а гэта менавіта размова, стасункі, нейкі там хі-хі-ха-ха, маладых людзей аднаго веку, гэта вельмі важна мець. Просто што не ўсіх ёсць магчымасць у такіх кампаніях прысутнічаць, і такія кампаніі па-за касцёлам для сябе знаходзяць. І такім чынам касцёл робіцца такой вельмі бяспечнай зонай, у якой можна ад гэтага схавацца і ў якой можна у сабе падаўляць гэтае жаданне з хлопцамі заігрываць, да? Таму што часта нават да слова флірт адносіны такія, што як бы гэта не вельмі добра. Фліртаваць трэба пачынаць з хлопцам, які будзе тваім мужам. Хаця, ну, ты ж ніколі не ведаеш. І сыходзячы з гэтага пытання, як вось ставіць межы у гэтых адносінах з людзьмі твайго веку, да якога моманту гэта, ну, як бы нармальна, а з якога моманту ўжо пачынаецца заганныя паводзіны, калі ты там саблазняеш всех і вся, калі можна так сказаць. Цяжка сказаць, як межы, да, сколькі я на гэтую тэму думаю ці там размаўляю. Ой, ну, напэўна, можа пытанне таксама нейкай тэрміналогіі ці што. Я так прызадумваюся, насколькі флірт, можа пытанне словаў, да, толькі. Я б сказаў бы так, што, напэўна, нармальная, здаровая рэч, што дзяўчына павінна падабацца. То есть яна хоча быць любімай, зрэшты, увогуле, любы чалавек, мужчына таксама хоча, каб яго любілі, толькі па-іншаму, чым дзяўчына, жанчына. Вось, ну, дзяўчына хоча, каб падабацца. То есть яна хоча, каб яе заўважылі, каб это, я сказаў бы, это паталогія, калі яна гэтага не хоча. Тут ужо надо рэальна нешта рабіць. Это такія вось зачуханы, которые не думаюць там ні пра свой выгляд, да, ні пра касметыку, ні пра... Ну, гэта ўжо рэальна паталогія. Ну, тут ужо надо помач такая больш сур'ёзная, чым малітва, да. Вось, ну, сказаў бы, што гэта нармальна, да. Калі ў гэтых межах вось месціцца тэма флірт, да, ну, тады да. Да, ну, можа пытанне толькі тэрміналогіі словаў, да. Калі ў гэтых межах флірт, то да. Это ў інстынктах дзяўчыны. Я памятаю, як прыйшоў некалі да сваіх сяброў, сям'я, у іх там 2 дзяўчыны, і колькі там 5-6 гадоў была дзяўчыне. Мы сядзелі на кухні, там нешта ці сняданне, ці вячэру там нейкую елі, і малая выйшла з громкай фразай: «Мама, посмотри, какое у меня прекрасное платье». Да, покрутилась и пошла. Мама такая на меня глядит, смеется. Ну, маме она уже 20 раз показывает это платье. Смешно. Ну, это девчина, то есть это инстинкт, нормально, это норма. Да, после это больше свядома. Когда я эту историю рассказал, памятаю, на одних реколекциях, женщина одна посмеялась и рассказала, что она в дзяцінстве апранала сукенку и шла там типа вёскі, до суседзяў заходила. С таким вот намером, да, поглядите, какая у меня сукенка, да, какая классная. Это норма. Калі ў гэтым флірт, ну, тады да, тады гэта норма. Я думаю, что важно, у імя чаго і да чаго это вядзе. Да. Калі
От, наприклад, да, такія, скажем, ужо пра нячыстыя там нейкія больш адносіны, да. Калі пачынаюцца адносіны такія, дзе там ужо межаў ніякіх няма, але такія вельмі блізкія і там на мяжы ўжо сексуальных адносінаў, а людзі увогуле не думаюць пра сям'ю, я ў такіх выпадках задаваў пытанне, а да чаго тады яно прывядзе? Зразумела, што ты не ведаеш чалавека, у цябе няма гарантыі, ці вы будзеце сям'ёй, але калі ўвогуле нават думак такіх няма, ну тады пытанне, а што вы тут тады робіце? Да, навошта тады фліртаваць, навошта тады падабацца, вот так вот прям на сілу, да, каб на цябе звярнулі ўвагу, так ярка-ярка, да, вот прывязацца, і ў выніку ты пра сям'і не думаеш. То есть такая схема, само сабой, што яна, ну, да нейкага блуда там раней ці пазней давядзе. Я думаю, што ў нейкім сэнсе ў такіх касцёльных асяроддзях, дзе дзяўчаты будуць вот так вот фліртаваць, і там тыя ж самыя клерыкі будуць, не знаю, там, ну, няхай сабе там даць ксяндзы, ну, это пытанне. Ну, інстынкты ясна, там неяк спрацоўвае, это ўсё здаровае, ну, вот пытанне асэнсаванасці, да, вот, сэнс які, мэта якая, да, а перспектывы якія вот усяго гэтага, да. Ну, конечно, франклаўская тут вот усюды знаходзіць сэнс, да, кланяецца вот эта вот логіка Франкла. Ну, для мяне было б такое важнае. Но пытанне межаў для мяне не такое простае, таму што межы – это индивидуальная тема, даволі индивидуальная. И хотя можно вызначыць межы, ну, такие агульныя для хлопцаў, для дзяўчат, там, да, узросту, жанчын, ну, все одно индивидуальность так працуе, что вот, ну, для некага, я не ведаю, ну, вот элементарно ты часам можешь подать руку, обнять чужую жанчыну, для это не проблема, нехта тут же это успрыме ў штыкі. Потому что это ёйная гісторыя, яна перажыла то і сё, яна не дазваляе. А для некага это ноль, ну, не праблема. Я памятаю такі яркі прыклад, вот зноў жа ж пра межы, да, як там моладзевая наша сустрэча, і там хлопцы, дзяўчаты, адзін хлопец настолькі спантанны, вот, такі даволі творчы чалавек, для яго абсалютна нармальна было пажмякаць любую з тут прысутных. Пажмякаць, это значит дакрануцца, абняць, пацалаваць у шчаку, пакапацца ў валасах, там, расплясці валасы і сплясці іх назад, да, то есть это норма. Все дзяўчаты падабалася ім это ці не, яны яго ўспрымалі, бо яны ведалі, хто ён такі. І на гарызонце появіўся другі хлопец вось у той моладзевай суполкі, который рашыў, што яму таксама это можна. Памятаю, як адна дзяўчына тут же сразу падарвалася, ну, і пайшла ад яго на бяспечную дыстанцыю. Я не размаўляў на гэтую тэму, я так просто паназіраў, заўважыў. Здаровая рэакцыя. Таму што гэтага яны ведалі, і яны негласна вот так вот дазвалялі, таму што тут не было ні флірта, там, да, ні сексуальнага падтэксту. А тут яна тут же адчула, а ў жанчыны ёсць такое, што яна чуе. Яна тут же адчула, да, што это другое. Вот і межы. Выведзе тут правілы нейкія, вот як тут вывесці правілы? А там даслоўна было, ён просто хацеў пакапацца ў валасах, як і той першы. Назовем это. Першы меў права капацца ў валасах, другі не. Чаму гэтаму можна, гэтаму не? Вот это вот. Хотя агульныя правілы межаў недзе ёсць, да. І ў сексуальнасці падобна так працуе, да. То есть нехта там, ну, ранее для хлопцаў сексуальнасць увогуле тэма такая даволі хворая, да, там не сціпла дзяўчыне апрануцца, для хлопца это ўжо там яўна замнога можа быць, да. Для некага это не праблема ўвогуле. Ну, таму нібыта ёсць эти агульныя нейкія правілы, але их надо нащупваць этыя межы, да. Вот з кожным чалавекам іх трэба акуратненько нащупваць этыя межы. Свае перш за ўсё. Чалавек, который не умее сваім, не ведае сваіх межаў, ён не нащупае іншых. Это такое правило золотое. Я вот, ну, за мою паслугу святарскую, я, ну, як моладзевыя, там, да, вот ты сустракаешься, там, абняліся, прывыклі, то і сё, это нават не звяртаеш на это увагу, да. Былі дзяўчаты, которые казалі, калі ласка, отец, можна мяне не абнімаць? Я цаніў гэта. Цаніў болей нават, чым тыя, которые дазвалялі. Таму што чалавек паставіў межы, да, і не таму, што яны здаровыя. Вот, ну, якраз таки у яе можа быць балючы вопыт той дзяўчыны, которая так казала. У мяне таких, ну, даволі нават было гісторый. Вось, і, ну, яна свае межы вычула. І гэта пахвальна. Да.
Ну, таму неяк, ну, калі пра межы размовы ідзе. Ну, пачынаць у любым выпадку з сябе. Да, І да. што тычыцца і першага моманту, і другога. І калі на цябе з боку неяк псіхалагічна свае межы выбудоўваць, і ў гэтым сэнсе таксама. Што тычыцца межаў іншага чалавека, напрыклад, здараецца сітуацыя, што ты ў некага закахаўся. Угу. І якая рэакцыя? Пачынаць маліцца. Наколькі этычна маліцца, каб той чалавек закахаўся ў цябе ў адказ? Я ведаю такія сітуацыі, калі дзяўчыны выбралі сабе хлопца, закахаліся і пачынаюць маліцца пампейскую навенну, каб ён закахаўся ў яе ў адказ. Наколькі гэта этычна? Ведаеш, ну цяжка мне сказаць пра этыку. Ну, я, напэўна, не ў гэтых катэгорыях. Я ў такіх катэгорыях я б трошку стараніўся б такога. Ну, перш за ўсё, для мяне ўсё-такі фундамент, як для чалавека веруючага, это, ну, воля Божая, да, планы нейкія Божыя. Ну, для меня это больше важно, да, Господь благословляе ці не, да, вот это вот больше фундаментальное. Я бы скорее бы нават молился это у руки Божьи отдать эту справу. Вот, Господи, ты это возьми. Там, ну, я закахалася, мне тяжко, и он там, я в твои руки это даю. Да. Я ще так молюся, до речі, цікаво, і нават раю так молиться у розных выпадках. Такая цікавая молитва, я некалі пачуў ад адных людей. Пане Езус, стань паміж мной, паміж гэтым чалавекам. Я маю даволі шмат гісторый, дзе пасля такой молитвы там рознае было. Людзі альбо збліжаліся, альбо як у моры караблі расхадзіліся. Там альбо нешта ўсплывала. Я памятаю, пасля такіх молитв ўсплывала, што той чалавек, за которого ты молішся, каб ён закахаўся ў цябе, напрыклад, да, оказывается, у яго там ёсць уже дзяўчонка, можа і дзве, пра которую ты нават і не ведаеш, а ты молішся, каб ён закахаўся, да. І вось после таких молитваў, калі ты ўсур'ёз, стань, пане Езу, калі надо, звядзі, калі не, у імя Христа мне не трэба. Вот это для мяне фундаментальная позиция. Это першая думка. Другая рэч, чамусьці падумаў я пра такое, што ёсць у практыках магічных, ёсць на разрушэнне сям'і, ёсць такія рытуалы, калі калдуюць, каб іншы чалавек ці ад жонкі адышоў, як правіла, на мужчыну калдуюць на распад сям'і, альбо каб ён у табе закахаўся. Я чуў такія гісторыі. Але цікава тое, што я не чуў такіх гісторый, каб это былі шчаслівыя бракі. То есть, ну, няма тут такога, да, вот. И вот это вот хіба што, нават цяпер чамусьці так думаю, што вот эта вот молитва, каб ён закахаўся ў табе, да, это нават отдаленно нагадвае мне вот эти вот штучки магічна-акультныя. Да, так у Бога это не працуе. Цяпер яшчэ думка наконт самога закахання. У Таусенда і у Клауда, которые пишут, это психотерапевты, там кто там, один психотерапевт, другі психіатр, калі не памыляюся, яны соаўтары многіх кніг на тему межаў. І яны, это першы раз усур'ёз пачуў такіх аўтараў, которые, ну, я просто як психологи, конечно, як веруючыя, але як психологи со стажем, психотерапевты скорей нават, ось, яны даволі крытычна ўсё-таки да закахання. Яны не ідэалізуюць гэтага, там, ну, там, не вешаюць чарцей, што это так страшна, там іх часта веруючыя робяць, а яй што рабіць там. Ось. Але яны ўсё-таки, гэта прыгожа, вот памятаю, Таусен так і пісаў, здаецца, што гэта прыгожа, але трэба не забыцца, што гэта прыгожа з галівудскіх сцэнарыяў. І гэтыя сцэнарыі нам адбіліся, мы гэтыя фільмы глядзім, яны амерыканцы, гэта аўтары. Мы гэтыя фільмы глядзім, мы недзе там хочаш, не хочаш, як палова Савецкага Саюза, аль можа і 80% быў такі серыял, ты, конечно, не памятаеш, там «Просто Мария», там, или «Богатые тоже плачут», і ўсе сядзелі нашыя даяркі, плакалі разам з той Марыяй і з багатымі, якая романтыка, да. Ну, і мы на гэтым таких, вот на гэтых экранах трошку выхоўваемся, да. І яны пра гэта паказвалі, кажа, што ўсё-таки для брака гэта не. Для романтычных адносінаў, да, для такой вось жывёльнасці, такой, ну, в добрым сэнсе, да, ад слова жыццё, да, вот. Для жыцця, там, для нешта перажыць, такога нейкага движа, да, ну, это да, это тады жыццё такое колераў набірае, нават калі это там і з боллю троху звязана, але для сям'і не. І яны кладуць націск на тое, ёсць крытыка гэтай пазіцыі, да,
Але яны кладуць націск на тое, што ўсё-такі сяброўства это больш фундаментальнае. Это больш фундаментальная форма любви, бо сяброўства это форма любви. Да. Як па мне, гэта ўжо моя думка, зноў ж, магчыма, я там заўтра перадумаю, там ці калі-небудзь, але на сённяшні дзень моя думка это адна з самых хіба што благародных нават формаў любви. Калі медыкі скажуць, для мяне это было адкрыццё, што закаханне то ўвогуле хвароба, кожная хвароба мае свой нумар і закаханне мае нейкі там нумар, для мяне это было адкрыццё. І ўвогуле медыкі так цвяроза часта скажуць, што это даволі нездаровая, нездаровая форма. У закаханні не трэба прымаць ніякіх рашэнняў. Это класна, это супер, да, но надо пачакаць, пока успокоіцца, да, пасля падумаць. І настаўнікі жыцця духоўнага гавораць, што ў станах надпабудлівых эмацыйных не прымаць ніякіх рашэнняў. Без розніцы, ці табе супер класна, ці табе супер дрэнна. Не прымаць ніякіх рашэнняў. І ў гэтым сэнсе я б, кажу, там не вешаю чарцей на закаханне, ўсё там класна і павінна быць, і дзякуй Богу, што ёсць. Вот, для сужанства, для сур'ёзных адносінаў хіба што якраз такі лепш на дыстанцыі прытрымаць этот момент. Хіба што. А ўжо маліцца за тое, каб, увогуле, я спачуваю тым дзяўчатам, которые да такога дадумаліся. То есть, в сэнсе, што мяне занясло. Я сейчас помолюся, каб і іншых занясло, да. Я б, калі ўсё-такі пра сям'ю, я б так. Таўсанд і Клауд яны пішуць, што самыя класныя бракі гэта калі закаханне з сяброўствам у сувязі ідзе. Вот яны такое вот. Тады кажа, это самае класнае. І такія сем'і ёсць, яны самыя недзе такія самыя, зжатыя, такія самыя прочныя, калі можна так сказаць. Вось. Калі ёсць толькі закаханне, а няма сяброўства, магчыма, гэта не на далёкую дыстанцыю. Калі ёсць сяброўства, а няма закахання, да, можа, это без феерверкаў, але ўсё-такі ёсць шансы на дыстанцыю. То есть у іх логіка даволі такі. А это люди, которым там уже бліжэй да пенсіі, ўсё жыццё за там працуюць. Я думаю, што это, нешта ў гэтым ёсць. Хаця крытыка вось гэтай пазіцыі іхнай ёсць, таму што, ёсць гісторыі, дзе сябры жаніліся і здавалася ўсё добрае, сем'і ўсё адно распадаліся. Тут ужо у мяне няма сацыялагічных. Надо даследаванне правесці. Хто жаніўся па закаханню, хто зажаніўся па залёту, хто жаніўся, будзе хацеў мець, там ці замуж выхадзіў, да. Каму там бацькі сказалі, это у мяне такіх рэсурсаў няма правяраць. Да, а хто па сяброўству, да, дзе больш трывалыя бракі? У мяне няма такіх рэсурсаў праверыць. У мяне як бы ёсць, таму што мы праходзілі ва ўніверсітэце ўзроставую псіхалогію, і нам казалі, што самыя трывалыя бракі гэта па разліку. Што амаль што 60% такіх бракаў, шлюбаў, яны трываюць да канца, таму што людзі ўваходзяць у іх, ведаючы правілы гульні. Але гэта, як бы, не здаецца да канца па-хрысціянску. Выходзяць замуж па разліку. Ведаеш, цікавая думка. Я пра гэта нават не ведаў, нават трошку здзівіўся. Чамусьці чакаў, што ты зараз скажаш, што па сяброўству. Не, ўсё-такі псіхалогія ваша не паклоннікі Таўсанда і Клауда. Але, нешта ў гэтым ёсць. Не ведаю, як падпісацца, таму што так стагоддзямі людзі жылі. Это розныя схемы разліку былі. І маем поўна прыкладаў вельмі нешчаслівых бракаў, маем поўна прыкладаў вельмі шчаслівых бракаў, дзе табе ў 14 гадоў выдавалі дзяўчыну замуж там за нейкага, калі не памыляюся, святая Ядвіга, вот такой вот была, которую польскія каралі выдалі за караля Літвы, Ягайла там, і дарослы мужик там, ці што, я не памятаю ўсю гісторыю, не магу сказаць, так абрыўкамі, можа, нават увогуле памыляюся. Нарадзіла яму дзяцей поўны нейкі там, нібыта тэарэтычна. Інтэрнэта не было, там яна там не пісала свае пачуцці, да, лишь. І такіх бракаў поўна было. І так людзі жылі стагоддзямі. Да, таму як бы разлік, не разлік, нейкая логіка ў гэтым ёсць, нейкая логіка. Адзінае, што, канешне, я думаю, што не трэба вяртацца да таго, што было тады, таму што мы іншае пакаленне, да, это
Мы ўжо па-іншаму жывём, ужо па-іншаму выхаваны, нашы бацькі ўжо па-іншаму жылі. Таму, ну, але нейкая логіка ў гэтым ёсць, нейкая там. І там яшчэ быў цікавы вельмі факт, што глядзелі, праз які час пасля першай сустрэчы людзі ўступаюць у шлюб. І цікава, што самыя трывалыя шлюбы – гэта людзі, якія сустракаліся год. І самыя нетрывалыя – гэта людзі, якія сустракаліся ад 3 до 6. То бок, здаецца па-чалавечы, да, што там 3-5 гадоў мы ўжо разам і пара б нам пажаніцца. І па статыстыцы гэтыя шлюбы, гэтыя адносіны распадаюцца хутчэй за ўсё. І нават яны распадаюцца хутчэй, чым тыя, которые да года. То бок, нават калі там людзі знаёмыя месяц, у іх статыстычна шансаў разысціся меней, чым у тых, якія былі разам 5 год і вырашылі там на 5-й ажаніцца і стварыць сям'ю. Ну, вось, псіхалогія кажа так. Цікава, прызадумаўся цяпер, да. Па-першае, яшчэ пытанне, да, дзе, ну, то есть, якія даследаванні праводзіліся, ў якіх гадах, у якой краіне. Это, думаю, паўплывае, таму што можа быць, што гэтыя дадзеныя ўжо даўным-даўно ўстарэлыя. Можа так быць. Я цяпер прызадумаўся так, ведаючы там розныя гісторыі. З аднаго боку, напэўна, як правіла, такія не асоба шчаслівыя саюзы, дзе людзі даволі хутка зыходзяцца. Такіх я ўвогуле выключэнне. Яшчэ старэйшае пакаленне такіх, вось, которым зараз ужо 50-60 гадоў, то такія я ведаў, што яны вот сышліся, пакахалі, хутка там пажаніліся, і пашло, такіх я ведаў. Но вот ужо маладых, у прынцыпе, амаль што не ведаю. Што вот так вот хутенька там, ну, скорей за ўсё не. Нават па-светску не тое, што ўжо кажу па-касцельнаму, нават па-светску яны даволі хутка і расходзяцца. Але гэты варыянт, што ты кажаш, што вот ад 3 до 6 гадоў, да, таксама такія гісторыі ведаю, што людзі даволі доўга ў зносінах, пазнаючы саміх сябе, але думаю, вот моя думка цяпер, да, чаму это небяспечны такі доўгі перыяд, таму што людзей ідэальных няма. Ты бясконца не можаш пазнаваць іншага чалавека. Ён мяняецца. Ён адзін, з кім ты жэнішся, замуж выходзіш, іншым ён ужо будзе праз год, праз 2, праз 3 гады. Я кажу, што я ўжо заўтра не знаю, ці не перадумаю некаторыя свае тэзы. І цяпер што значыць 3, 6, там 10 гадоў пазнаваць? Это нейкая форма перфекцыянізма альбо страх. Да. Ну і ў выніку тут ужо надо з чалавекам неяк саступаць, жыць, упакорыцца. А ты ўсё прабуеш пазнаць, шукаючы ідэалы. Ну, это моя думка, да, чаму вот гэтыя зацяглыя такія адносіны, яны могуць быць даволі сумнымі. А можа, справа ў тым, што проста калі ты на 3, на 6, на 5 год не ўпэўнены, што ты хочаш выйсці замуж за чалавека ці ажаніцца, то гэта, ну, не твой чалавек. Можа, справа ва ўпэўненасці, што ты як бы шукаеш гэтай, ну, пацверджання, і калі ты ўжо столькі год яго не знаходзіш, то хутчэй за ўсё ты і не знойдзеш увогуле, таму што, ну, як быццам, калі сустракаюцца людзі, которые выбіраюць аднаго, то гэта адбываецца даволі хутка. Можа, там не на 3-й месяц, але году нібыта дастаткова, каб вырашыць, што я хачу браць за цябе адказнасць, і я хачу праводзіць з табой жыццё. А калі далей, то гэта ўжо, ну, як бы такое зацягванне крыху ненатуральнае, ад страху адзіноты можа быць, ад страху страціць блізкага, таму што за 5 год табе чалавек ужо робіцца блізкім, і, ну, цяжка расстацца. Слухай, я думаю, насамрэч прычынаў можа быць, да, праўда, многа. Это можа быць і праблема, што там нехта прыняць рашэнне увогуле не можа, да, ну, і ён не зможа это і прыняць, ну, магчыма, і праз 10 гадоў, калі от просто будзе чакаць, што нешта там прыйдзе само па сабе. Да, вот, ну, и, то есть, это няздольнасць такая асабістая, можа быць, што, ну, што, да, і перфекцыянізм такі, і страх адысці, то, насамрэч, можа быць многа прычынаў, але, ну, думаю, што ёсць логіка ў гэтым. Што такія зацяглыя адносіны могуць быць непростымі. Яшчэ одно вельмі важнае пытанне. Ці існуе твой чалавек? Вось гэта разуменне, што хлапцоў шмат, а ёсць адзін некі мой
і ён мяне недзе чакае. У мяне просто была такая сітуацыя з сяброўкай. Яна вельмі любіла хадзіць на спатканні, да яе там паўсюль падкатвалі хлопцы. Нават ужо калі яна выйшла замуж, была цяжарная, все роўно да яе цяжарнай там падыходзілі знаёміць, ну такія нейкія. Такая, а вакол яе ствараецца заўсёды атмасфера. І яна вельмі, мы ўвесь час спрачаліся, калі былі яшчэ так, нам было па 19-20 год. Яна мне казала, што можно построить отношения с любым. А я, начитавшись там духовных книжек, ей цитовала лист апостола Павла до Коринфянам, где он кажа, что мы отчасти знаем и отчасти пророчествуем, но когда настанет совершенное, все то, что отчасти прекратится. И я ей казала, что, на мой погляд, с каханнем так само так, что як бы ты идешь на спотканне с хлопцем, он может тебе подобаться, и ты потом будешь и яго цягнуць, и себе подтягивать, может нечто атрымаецца, але калі ты сустрэнеш твайго, то яно як бы и ты зразумееш, што гэта твой. І яна была са мной незгодная, аж да моманту, пакуль яна не сустрэла хлопца, з якім сапраўды адпала ўсё астатняе. Да гэтага часу яна была ўпэўнена, што будзе рабіць кар'еру, што выйдзе замуж толькі год у 28 і ўвогуле будзе займацца сама сабой. І тут яна сустракае хлопца, з якім, можна сказаць, і з першага разу у іх атрымоўваецца нейкі вельмі добры кантакт. Але яны ажаніліся праз год, узялі касцёльны шлюб, у іх зараз там 2 дачкі цудоўныя. Яна не так і займаецца сваёй кар'ерай, цяпер яна такая жонка, маці. І проста цікавы момант, што яна ў гэта не верыла, але з ёй гэта сапраўды адбылося. І калі мы былі у яе на вяселлі, то ўсе адзначалі, што людзі, як быццам адно для аднаго створаныя, хаця ў іх планах ніколі не было сустрэць вось такога чалавека, як яны сустрэлі. То бок у яе быў план стаць вядомым дызайнерам, і ўсё для гэтага было. На дадзены момант яна ў першую чаргу стала маці жонкай, яна з гэтым шчаслівая. І таму як бы з аднаго боку вось гэта разуменне другой паловы, яно выглядае вельмі кіношным. З іншага боку ёсць сітуацыя ў жыцці, калі гэта, выглядае слушным. І у нас з сяброўкамі ўзнікла такая нават метафора, што, можа быць, каханне гэта як піца. Ты сядзіш і ты хочаш, замаўляеш піцу з ананасамі. Ты ведаеш, што табе яе прывязуць. Але яе могуць весці вельмі доўга. І ты можаш перад гэтым наесціся абы чаго, што ёсць у цябе дома, і не дачакацца таго, што павінна прыехаць і чаго ты доўга хацеў і чакаў. І тут такое пытанне, ці верыць у тое, што настане нешта тваё, ці спрабаваць наесціся, не ведаю, хадзіць на спатканні, актыўна сядзець у гэтых розных тіндерах і так далей. Слухай, пытанне тут прогучала акіян. Накруціла. Акіян, я спрабую. З аднаго боку, думаю, што такое ёсць. І такія гісторыі ведаю, што людзі рэальна прям створаны адзін да аднаго і нават да старасці дажылі, і проста за ручкі трымаючыся, і такія амаль што так і памёрлі. Такие гісторыі я ведаю, чуў. Моя сяброўка называе, кажа, што это заветные отношения. Такое слово, завет як саюз, што сапраўды Господь недзе прызначыў, людзі сустрэліся і так далей. Такія гісторыі ёсць. Трэба ўсім чакаць гэтыя гісторыі, не ведаю. Такая гісторыя прыгожая, слугі Абрагама і Рэбекі. Слугі Ісаака і Рэбекі. Калі Абрагам пасылае слугу ў вельмі класны момант, каб ён пайшоў і прывёў, адкуль родам Абрагам, калі не памыляюся, ўжо зараз не правяраю, бо я не чытаў это так зараз. Здаецца, адкуль ён родам, каб прывёў адтуль Рэбеку, не Рэбеку, а жанчыну, которая будзе жонкай сыну ягонаму. І Біблія гаворыць, што ён цэлы цуд, яна кармілі, паілі, нешта вярблюду, тое-сёе, я знайшоў, расказаў, узяў я на вярблюд, дамовіліся. Яна едзе, яна ўбачыла Ісаака. Біблія кажа, што яна сышла з вярблюда, а я чуў каментар, што дасловна написано, яна упала. То есть, можа, это просто мова габрэйская, вот этот, конечно, момент такі, просто эти заветные отношения, То есть, она Ісаака ўбачыла і упала, і Ісаак сам, хіба што сам леў, Хотя, в принципе, по разлику.
Абрагам сказал слузе, приведи там з наших кого-нибудь. Да, вот. Ну, і такі історії ёсць. Пытанне. Ці трэба усім быць такімі Рэбекам і Ісаакам, і ці трэба ў такія вот моманты чакаць? Не факт. Таму ёсць логіка ў тым, што вот у твоей сяброўкі здарылася так, што яна сустрэла такога чалавека, да, а магла так і не сустрэць. І ёйная логіка, ну, моя думка, да, што можна полюбіць таксама, ну, і аднаго, і второга, і трэцяга, і быць яму верным, ну, в сэнсе, не то, што там трох сразу, да, але вот, што можаш просто заінвеставаць у гэтыя адносіны і быць верным усё жыццё і любіць этого чалавека. Хоць это не сказаў бы аж такія заветныя адносіны. Да, але вот, ну, уложилася, ну, нормально, да, ну, ты доверилася, ты полюбила. Ведаў такія гісторыі, где люди, можа, і без вялікай мудрасці выходили замуж ці жаніліся, а ранне полюбили. Прайшоў час, 10 гадоў прашло, да, і яны ў канцы канцоў сталіся таким здоровым бракам. Да, а на пачатку выглядала ўсё не так. Розныя гісторыі, таму формулы няма такой, да, формулы няма, і не ведаюць там псіхолагі, соціолагі, вот яны ўсё это могуць так вот прылічыць. Вот чакаць ці не чакаць, да. Ну, мне часам здавалася, што ну, реально полюбіць можна, ну, розных людзей. Просто ў нейкім моменце ты прымаеш, ну, улічваючы, што я вот все-таки любоў такую сяброўскую, ну, лічу як нейкую больш глыбокую форму любви, ну, не ведаю, но пакуль што так лічу. А сябры это не толькі два. Сябры это может быть, ну, не густа, сяброўскія адносіны, там ніколі іх шмат не будзе, але это 3, 4, 5, да, ну, калі ў бракі вот націск ставіць на сяброўскую такую любоў, да, ну, тады, ну, ёсць логіка ў тым, да, што ты можаш вот просто выбраць з трох і ў адным напрамку інвеставаць. Ну, як па мне, я ж, що там, я живу без жонки, без дзяцей, да, ну, і разважаю. Ну, я пакуль што таксама. Так ну, што... добра разважаецца. Просто цікава, што ёсць такі страх памыліцца. Ёсць страх памыліцца. Ну, напрыклад, мне даволі часта сняцца сны, што я выходжу замуж, што я беру шлюб у касцёле, і потым я разумею на наступны дзень, што гэта быў не той чалавек. І што, ну, гэты страх прысутнічае. Слухай, это асобная тэма страху, да, то есть страх памыліцца ў тым, што ты не таго чалавека выбереш, да, але таксама страх памыліцца ў тым, што ты ўвогуле нікога не выбрала. Ну. Не, лепей нікога не выбраць, не, это по-рознаму, да, это падобна, як я памятаю, некалі так здзівіўся, але цікава, такой, ну, прям, ну, провід Божий быў, да, калі одна, ну, знаёмая моя, она жила без шлюбу, там з ёйным мужам яны распісаліся, можа, з 2 гады, ўжо пражылі там колькі гадоў, і я ёй так кажу, а чаму шлюб не берыцё? На што яна мне адказвае, ну, это адказнасць, я пакуль што да гэтага не гатовая. Я кажу, так, а ты лічыш, што ты не адказнасць вот звязацца з чалавекам за этим? То есть адказнасць, это калі ты шлюб возьмеш, это адказнасць. А зараз вось твой стан, гэта што, не адказнасць? Это не быў твой выбор? І она ў шоку была. Таму што яна зразумела, да, што это быў ёйны выбор. То есть у яе свядомасць была такая, што калі я шлюб вот беру, это мой выбор. А тут вот, ну, неяк вышло. Я ей показал, что это не вышло. Это был твой выбор. Дурковатый выбор, но или твой выбор. Да. І она была в этом шоку. Таму цікава, што мы выборы робім і тады, калі прымаем рашэнні, і тады, калі не прымаем ніякіх рашэнняў. І калі правільна, і калі неправільна, да, это ўсё нашыя выборы. І пасіўныя, і тады, калі у нас ёсць адказ, і тады, калі адказу няма. Цікава, да, што па логіке, калі адказу няма, это таксама адказ. Да. Вот. І таму, як бы вот страх, ну, это страх жыць. Да. То есть мне б хацелася сказаць, да, што калі мы з Господам, это больш фундаментальна. Ці з Господам я магу прафукаць это жыццё па-чалавечы. Хіба што варта рызыкаваць і астацца з Господам. Яго б не прафукаць. Вот это вот важно. Да. А тут ужо всяк можа быць. Где гаранты? Сорі, не вот.
Где гаранты? Я памятаю, до мяне падышоў аднойчы адзін гішпанец у Беларусі. З такой, ну, сваёй да нават не памятаю цяпер, так думаю, на якой мове я з ім гаварыў, так задумаўся. Напэўна ж не па-гішпанску, не ведаю, па-ангельску слабенька, ну, можа, па-руску ён троху гаварыў, не ведаю. Вось, і чалавека трагедыя, ён любіў жонку, ён 20 гадоў з ёй пражыў, і там нічога не было, ні дрэннага, ні канфлікту, ён нічога не бачыў, яна проста пайшла ад яго. Вот так вот раз, аднаго разу ён прачнуўся, і няма. Акуратненько, культурна запіска напісана, у мяне ёсць другі, I'm sorry. І ён з дзяцьмі застаецца, да, вот, і, ну, і ўсё добра было, і ўсё правільна было, і это быў класны брак, да, і ты не маеш ніякай гарантыі, ты не дасі гарантыі ні за сябе, ні за іншага чалавека, няма ніякай гарантыі, што з ім будзе праз 20 гадоў, праз 30, да, ну, і ну, это страшно. Да. Пужацца нам ёсць чаго. Да. Калі з Господам, ты праз это праходзіш. Праз тое ці праз іншае. Нават праз памылкі. Хацела дадаць да той тэмы, што сяброўства – гэта адна з найвышэйшых ступеняў кахання. Ну, як бы я сваім словам. Любві, да. Лепш гучыць. Да. І што ў шлюбе гэта вельмі важна. Хацелася б дадаць з жаночага пункту гледжання, што для мяне важным маркерам з'яўляецца жаданне мець дзяцей. Такое унутранае. Калі гэта жаданне мець дзяцей менавіта ад гэтага чалавека, а не для таго, каб закрываць свае патрэбы, што там мне патрэбныя дзеці, ці што вось мы як бы разам патрэбныя дзеці. Гэта такое, ну, я думаю, што не ведаю, як з мужчынскага пункту гледжання, але я ведаю, што жаночага гэта вельмі, вельмі важнае адчуванне, калі ты разумееш, што менавіта з гэтым чалавекам ты хочаш, каб у вас дзеці нарадзіліся. Ну, з размоваў, так сказаць, і з іншага. Таму што жанчыны вельмі шмат размаўляюць пра адносіны, асабліва ў нейкіх працоўных калектывах. Вось. І гэта вельмі важны такі маркер. Ну, да, што не з кожным сябрам, блізкім, з якім ты можаш тэарэтычна там хацець нават пацалавацца, не з кожным ты захочаш мець дзіця. Ну, слухай, цікавы аргумент, нічого не скажу. Першы раз про такое чую, але мне ён падабаецца. Ну, у сэнсе там. Падабаецца, не падабаецца, нічого не значыць, але гэта, ну, ніколі не адчуў, але нешта, ну, падаецца, што нешта в этом ёсць. Просто так дадаю. Ага. І, ну, яшчэ такое пытанне, што рабіць? Ну, таму што таксама глядзіце, што новы запавет дае нам прыклад святой сям'і, і, ну, Юзаф выглядае выбраным для Марыі, адзіным выбраным. То бок чалавекам, можа быць, хто-небудзь іншы таксама так бы і правёў, так бы з ёй час. І па-чалавечы Юзаф як бы не надта і падыходзіў, таму што ён быў старэйшы, трэба было там бегчы і так далей, але менавіта ён быў для Марыі выбраны, гэта было яго пакліканне. І проста калі разважаеш пра свае там такія не святыя, не біблійныя адносіны, то таксама задаешся пытаннем, ці няма чалавека пакліканага менавіта для мяне. Вось. І проста мала нейкага, можа быць, агульнакасцёльнага такога шырокага досведу на тэму вось гэтага выбару свайго чалавека. Я спробую сказаць пра тое, што гэтага мала як бы ў новым запавеце, гэтага мала ў святых, да якіх мы звяртаемся з рознымі патрэбамі. Таму што ёсць святая сям'я, бацькі Тэрэзы з Лізье, але, ну, як бы асабліва нічога не напісана пра тое, як людзі гэтыя адносіны будавалі, і што ёсць крыху недастатковасць матчасці з касцёльнага боку. Калі ты хочаш неяк гэта вывучаць, як гэта было ў людзей хрысціянаў, то ў цябе мала сродкаў, каб гэта недзе знайсці, зразумець. Вось. Слухай, увогуле, першая мне думка прыходзіць у этом плане, што мы даволі такі, ну, не знаю, не хочу сказаць слова ущербнае, ну, это так даволі жорстка гучыць, але ў касцёле хто у нас увогуле святыя, як правіла? Да, монахи, папы рымские, вот этот вот культ целибата, монашества, да, духовенства, это такая жесткая иерархичная структура. Да. Просто люди жили там, может, больше святыми были, их процессы никто не починал, потому что они были неведомые. Вот.
І гэта давіла і давіць увесь час. У прынцыпе, толькі 20-е стагоддзе ў нас сталі паяўляцца такія вось як бацькі святой Тэрэзы з Лізье, это першыя ластакі, што вот людзі там свецкія, недзе там і так далее. Таму калі капацца сугуба вот па гісторыі касцёла і святых на тэму сям'і, ты там не густа накапаеш. Я б сказаў бы, вопыт сямейнага жыцця чыста як веруючыя нам больш дадуць пратэстанты. Там вот з нейкай мудрасцю, конечно, это тысячи розных царквей і супольнасцяў, да, з нейкай мудрасцю паглядзець, як у іх, которые за Господом, за Словом Божым, да, вот як это выглядае. Думаю, сямейнае жыццё там, ну, можна нечага болей накапаць, чым у нашай гісторыі, где вот культ і духавенства, ідзеі іерархічнай сістэмы. Гэта адно. Другое, знаеш, не надта я б, ну, аж так бы пагадзіўся, ну, наконт нават святой сям'і, да, што думаю, что да, Юзеф это заветный человек для Марии, як эту терминологию уже это уживал, да. И сапраўды яны, ну, скорей за ўсё, что яны, конечно, и любили, и кахали один одного. Хотя информации у нас довольно мало на гэтую тему. 100% так проверенным нельга быть, и, напэўна, нельга быть проверенным у тым, что Юзеф был старейший за Марию. Это апокрыфы, легенды и так далее. И, в принципе, они вынікают з того, что мы про Юзефа нічога больше не чуем, калі Христос дарослы. И мы кажем, что ён, магчыма, уже памёр, ну, а памёрці трэба, конечно, старейшему человеку. Ну, не факт. Инфаркт может быть и у 20, и у 30 годов, да. Тому это, вот этой информации, и на образах, конечно, этот образ Мария, там, 14-годовая, Юзеф, такие уже на ляску обопёршиеся, там. Ну, это, конечно, такие образы, ну, не надо. Ну, то есть это не недостоверная информация. Думаючи про святую сям'ю, я б, напэўна, добавил бы яшчэ такую рэч. Для мяне на вот это вот важная рэч, мы яшчэ не закранули, это уже без пытання, сам я подниму эту тему. Что? Но для мяне это трошку вот, ну, мучаюцца дзяўчаты. Ім цяжка знайсці хлопцаў, выйсці замуж, хацелася б вот веруючых и так далее. Помню такую рубрику фотаздымкаў на Католік Бай у нас. Мужчыны ў касцёле ёсць. Лепш бы я не глядзеў эту рубрику, потому что я паглядзеў і зразумеў, што іх якраз таки і няма. Потому что 50% з тых, каго я бачыў на здымках, я іх бачыў, ведаю этих мужчын. Ось. І, канешне, тут шукай. Да, вот калі ты хочаш чалавека, вот, ну, там, веруючая, католіка і так далее, вот тут вот шукай, таму ўсё маё спачуванне я на стороне дзяўчат, таму што, ну, мы живем у часы кризису мужчин. Это скажут все. Да, и, конечно, есть там и хворый феминизм, там у всяких крайних форм хапае, да, але все-таки однозначно это кризис мужчин. Вот, и он глобальный. Это не пытание, это у нас, это у, ну, во всем свете такое, в большей и меньшей ступени. Это развитие гомосексуализма, это гендерных всяких штук в Европе, да. Ну, скажем так, у нашем асяроддзі няма, во всякім разе, такой массовости, няма проблем гомосексуализма, ці хаваюцца з этими темами, но але бракі яўна нестабільныя, здрадаў поўна, да, і, ну, хвастацца няма чым. Да. То есть кризис мужчынскі, ён адназначны, дзяўчаты бедныя, няшчасныя, вам спачуваю, вам цуд надо як ніколі, каб некага там знаходзіць. Але ў гэтым кантэксце, акрамя цуду, я думаю про такую рэч. Вот это вот утопія наших часоў. Гэта, глядзіце, ну вот глядзі, вот раней, вот часам дзяўчаты гавораць там, да, ну мне трэба вот, ну, веруючага выйсці замуж, за веруючага. Для мяне сёння это слово нічого не значыць. А некалі значыла. Для пакаленняў наших бацькоў, калі казалі, што ён веруючы, асабліва ў савецкія часы, ён веруючы, за гэтым нешта стаіць. Сёння ўжо нічога не стаіць. Мы кажам за католіка. Нават недзе ў дакументах прапісана там, да, што вось католікам пажадана з каталікамі, бо ўзнікнуць, там ёсць такія анкеты да шлюбу, ты гэта не праходила, но але ёсць такое, да. Вось, і лепш папярэдзіць, да, што могуць быць там, ну, нейкія сумніўныя справы, калі гэта не католік, да. Вот яшчэ гадоў, думаю, 50 назад гэтая фраза з католікам, яна нешта іншае значыла. Таму што ты бярэш
такого гарадзенскага католіка, да, который выхаваўся ў такой каталіцкай вёске, і ты, калі яго бярэш сабе замуж, да, ты больш-менш адчуваеш, да, што это за катэгорыя людзей можа быць. Вот у іх прынята не піць хаця бы падчас паста, напрыклад, не жартую, зараз пакалваюся. Там у іх прынята не развадзіцца, вот это вот катэгорыя людзей. Сёння гэта ўсё перамяшалася, это глобалізацыя, гэтыя гарады павыязджалі. То есть вот гэтыя вот фразы, там, католік, адкуль ён родам, да, і нават якая ягоная сям'я, нешта гаворыць і адначасна не гаворыць. З гэтым намнога цяжэй. Нам, калі мы ўваходзім у адносіны з людзьмі, ну, калі людзі кахаюць адзін аднаго, то часта не ведаюць нават, чаму яны пакахалі. Да, калі сяброўскія адносіны, Святы Тамаш Аквінскі казаў, што калі сяброўскія адносіны ўзнікаюць, калі людзей яднае нешта супольнае, яно моцнае. Могуць быць розныя характары, але нешта моцнае яднае. Да. Вот это вот, і ты нават назваць, магчыма, это не можаш, да, але ёсць гэтае падабенства, нягледзячы на розніцы. Да. Я б сказаў бы, яшчэ дабавіў бы сваю, ну, тэзу, што, ну, не моя, але дабавіў бы, што ёсць такое паняцце сістэма каштоўнасцяў. Это не адна рыса, это комплекс. Вот людзі, я думаю, што вартасныя сужанствы тады, калі сустракаюцца людзі, которые супольных сістэмных каштоўнасцяў. Для мяне это некалі парадоксам было, што я глядзеў на сем'і алкаголікаў, і іх там усё нармальна. Таму што іх сістэма каштоўнасцяў тая самая. Рамонт у хаце рабіць не трэба, дзеці, збольшага это перашкода, там уже і не получится, наверное, там так добра напіўшы, што там уже і дзяцей, каб хацелі, не будзе. В прынцыпе, частенька і секс там не трэба. І аднаму это добра з гэтым, з такой схемай, і другому добра. Да? І я бачыў, ну, дзіўна это гучыць. Яны гадамі разам, яны дзесяткамі гадоў разам, яны піць будуць разам, яны будуць валацугамі разам. Я бачыў такіх людзей бяздомных, которые вот так вот цягаюцца, яны разам. Таму што тая самая сістэма вартасцей, сказаў бы нават адсутнасці вартасцей, той самы комплекс. Да. І ну, вот это вот працуе. І я думаю, што самая вялікая беда, это калі вот якраз таки мы на гэта вот разбіваемся. Да. То есть мы с человеком... А як пазнаць сістэму вартасцей? Да? Это не разговорах. Это трэба убачыць рэальна, чым ён жыве. Пасябраваць. Трэба пасябраваць. Трэба з ім пабыць. Некаторыя кажуць пажыць з ім супольна. Не факт. Это трэба пражыць крызісныя сітуацыі. Паглядзець на самой справе, пра што ён гаворыць, это адно, пра якія мары ён гаворыць другое, як ён сябе паводзіць у крызісных сітуацыях. То трэба перажыць тыя крызісныя сітуацыі. Часам у інтэрнэце ёсць класныя ролікі, калі такія людзей пужаюць, некаторыя там перапранаюцца, там тое сёе. Цікава паназіраць за рэакцыяй людзей. Хлопец з дзяўчыны ідзе, да, вот просто імпульс такі, раз там нехта пужае, ён за дзяўчыну хаваецца. Не трэба яго за это судзіць, але аб нечым гэта гаворыць. Да, а іншы сабой закрые дзяўчыну. Аб нечым гэта гаворыць. Да, вот, в крызісных сітуацыях ты паводзіш сябе. Но это трошку глыбейшае, чым вот крызіс такі вось, да, вот, ну, нейкая такая выпрабаванне, да, это трошку глыбей, чым сістэма вартасцей. Але, як па мне, вот тут вот трэба капаць. І вот у гэтым сэнсе, нават не тое, што мы кажам веруючы, не веруючы, там, да, католік, не католік. У гэтым сэнсе нават не надта цяжкія браці становяцца, дзе людзі, напрыклад, жывой веры, яны за Господам, яны за Духам Святым, яны мужныя, яны гатовыя к Абрагам пайсці. А твоя вторая половина традыцыйны католік, для которого важно там, да, сходить на імшу, раз на месяц паспавядацца. Ну, дзіўна. Але вы можете быць у розныя сістэмы вартасці. І табе тады прымаць рашэнне, ну католік ён католік, ну, але пацяну яго ці не, вот я буду гібець с этим человеком ці не. Для мяне вот этот вот момент, ён самы фундаментальны. І тады гэта як бы крыху адмаўляе сістэму гэтых усіх прыкладанняў для знаёмстваў, которые ў інтэрнэце адбываюцца, таму што ты шукаеш чалавека з інтэнцыяй
стварыць з ім рамантычныя адносіны, ты там зазвычай не шукаеш сябра, там іншая інтэнцыя, і як бы на гэтай глебе можна сысціся на рамантычнай некай гарманальнай, да? А для сяброўства патрэбна нешта большае і для такіх больш трывалых сувязяў. Да. Угу. Таму няма чаго дзівіцца, што у ідэйных камуністаў былі моцныя бракі. Угу. Нормально. Со сцягам на барыкады. Нормально. Клас. Романтика. Романтика, да. Ага. Нормально. Хіпі маглі мець бракі такія. Тому што тыя самыя вартасці. Да. Люди вот так вот жывуць. Ну, это тое, чым я так апошнія часы вот так вот гружусь этой тэмай сістэмы каштоўнасцяў, то ўвогуле вялікая тэма. Цікава, што вот націск на тое, што менавіта сістэма, это не адна, не дзве вартасці. Это менавіта сістэма, это комплекс. Цікава, што Эріх Фром, амерыканскі псіханалітык, ён піша, што часта адна сістэма каштоўнасцей, яна ўразрэз ідзе з іншай сістэмай. Цікава, што вот зараз апошнія часы яны мне паказалі, насколькі Фром меў рацыю. Ён канкрэтна прыклад даваў такі ў сваёй кнізе, у адной з сваіх кніг, што чалавек, который гаворыць, што ён мірны чалавек, ён за супакой, за мір, і адначасна ён за эканамічны рост, за фінансавае развіццё, за вот капіталізм, ну, Фром амерыканец, там, да, па грамадзянству. Ён кажа, это розныя сістэмы вартасцей. Таму што, калі ты за эканамічны рост і фінансы і грошы, то это канкурэнцыя, нехта патоне. Гэта часта вайна, там, дзе вайна, там развіццё эканамічнае, да, там грошы на это выдзяляюцца, там рост прамысловасці, да, і так далей, ну, ў нейкай там сферы. І ён, як амерыканец, это кажа не. Кажа, ты альбо за грашмі і за капіталізмам, альбо ты мірны чалавек. Это розныя сістэмы вартасцей. І бачу, меў рацыю. Нават пробував я спробувати їх назвати, цієї системи. Я свій час в інтернеті шукав, от, як їх поназивати. Поки що мене не задовольняли ці всякі відкази, але справді шукають люди, там, психологи, які подають менавіта комплексно, да, системи вартостей. Ну, от думаю, вот тут вот некая такая реч. Да? Не епізодична, а вот тут некая такая реч. Святий Ігнацій Лайола, который розважає про сяброў Божих, я некое захоплення был от гэтага, да. И он каже, вот, что нас яднае? То есть я за Господом, для меня это ну, не один эпизод, это целая система вартости, это много что значит. Я за Господом, это много что значит. И інші за Господом. И все, и мы за ним уже спелись. Потому что он нас об'єднав. Вот супольная система вартости нас об'єднала. Апошняе пытанне тады можа. Як па-хрысціянску спраўляцца з няшчаслівым каханнем? Калі вось ты закахаўся і ну, нешта не ідзе. Што рабіць? Каму маліцца? Як душу лячыць? Можа, гэта вельмі... устыхавацца. Да, можа, вельмі гэта такое простае пытанне, і можна адказаць, маліся. Але, ну, гэта... Якраз-таки найменш так адказваю. Ну, па-першае, я думаю, што это ад індывідуальнасці залежыць. Кожны ж там эмацыйна розныя людзі. Да? Ну, нехта сапраўды там пучок эмоцый, для яго это адно, іншы не настолькі. Увогуле з эмоцыямі хіба што агульна ёсць правіла ўмець пераключацца. Што это значыць? Можа надо фізічнай працай заняцца, можа спортам. Можа ўвайсці ў нейкія адносіны. Напэўна, думаю, што не трэба сядзець і ныць і станаць. Вот это вот уже утопія. Там бедныя ці бедныя несчастныя, а што са мной будзе і так далее. Вот. Ну, выходить, назовем это, з изоляцией, контакты з іншымі людьми. Не факт, что вот с хлопцем рассталась, и тут же надо другого хлопца знайсці. Як правило, это хворое даволі будзе. А все-таки з изоляцией выходить. Со здоровыми людьми, можа старейшими, можа без розницы. Там, девчата те самые, да. Я думаю, что вот уметь переключаться, это как элемент такой, что вот, ну, переключиться, это не зацикливаться на своих эмоциях. Но это один из элементов. Молиться, заўсёды хочется сказать, это правильный отказ, и, ну, але якраз шчыра, я так найменш. Ну, молиться трэба, да. Аб супакоі сэрца, напрыклад. Я просто чаму так аккуратно на тему молиться, да, тому что ну, молиться сердцем – это одна тема. Коли сердцем будешь молиться и звернешь свой позірк на Господа,
і ўспрымеш яго як найбольшую вартасць. І ў прынцыпе, што гэта чалавек, з которым ты расстаешся, это дробязь жыцця на самой справе. А вот ён найбольшая вартасць, ён мір наш, як кажа Святое Пісанне. Вот калі ты ў такім ключы начнеш маліцца, псалмамі, у Духу Святым, да, ой, это огонь дела. А калі там думаць, якога святога выбраць і якую старонку ў малітоўнікі адкрыць, дык аж сорі, не хочацца пачынаць. Мне таксама просто часто такое пытанне гучыць, што так, да якога святога молімся сёння? Ёсць там святы Юзаф, святы Антоній. Ну, это нават такое трошку, ну, ёсць, да, і дык і я там святых успамінаю, прашу о помачы. Антоній, дык вообще любімец, калі нешта згублю. Вось, але но ўсё-такі нельга малітву ўспрымаць як нешта паганскае. А мы так часто ўспрымаем, да, што это некая такая каталіцкі рытуал, да, который вот ты адмовіў і дело там пошло. Ну, маліцца ўсё-такі Духом Святым, сустракаючыся з Богом жывым. Ці Бог мае ресурсы рашыць вот наши такія беды? Мае ресурсы, но але надо з ім сустрэцца. Не просто магічна чытаць нейкую малітву, да. Ну і тут зусім другія тэмы адкрываюцца. Адносінаў з Духом Святым, веры жывой, са Словом Божым, тут зусім другія тэмы адкрываюцца. Ну, таму неяк так. Ну і класна, што мы гэта прагаварылі пад канец нашай размовы. Вялікі дзякуй вам за тое, што адказвалі на мае пытанні. І крыху, можа быць, так сістэмна, шмат атрымалася розных накірункаў, і некаторы такі, можа быць, хаос тэматычны, але гэта сапраўды той хаос, который адбываецца ў гэтай тэме ў жыцці, ну, глобальна. Так што я думаю, што гэта можа быць і не адзіная размова на такія тэмы, але я вельмі ўдзячная вам за тое, што вы згадзіліся разглядзець хаця б некалькі пытанняў, і я асабіста для сябе шмат чаго пачула і думаю, што таксама гэта будзе карысна шмат каму. Спадзяюся. Аліна, будуць пытанні, будзем далей тэму двигаць, спрабаваць. Дзякуй. Дзякуй вам.